У ефірі «Новини Вітебської області», у студії Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Першы фестывальны дзень на славянскім базары ў Віцебску пачаўся з адкрыцця міжнароднага прэс-цэнтра. На бліжэйшы тыдзень гэта ньюс-рум для 530 журналістаў з розных краін свету. Прайшла першая прэс-канферэнцыя, прысвечаная адкрыццю 26-га міжнароднага фестывалю мастацтваў «Славянскі базар у Віцебску». Чым у гэтым годзе будуць здзіўляць гледачоў арганізатары і артысты, даведалася наш корэспандэнт Настасья Броўка. Летапіс фестывалю ствараюць журналісты. Менавіта з прэс-цэнтра па свету разлятаюцца тэлевізійныя сюжэты, газетныя рэпартажы і пасты ў блогах. Сёлета яго адкрыццё пачалося з падвядзення выніку працы на мінулым віцебскім форуме. Лепшыя журналісты і фотакарэспандэнты атрымалі ўзнагароды ад Міністэрства інфармацыі і дырэкцыі славянскага базара. По-доброму порадовало то, что отметили не только за материалы, за интервью с артистами, репортажи с концертов, творческие отчеты, но еще отметили за материалы про Витебск, про нашу страну. Это, конечно, радует. И, наверное, для всех журналистов это возможность познакомиться с Беларусью, открыть что-то новое. Супрацоўнікі тэлерадыёкампаніі «Віцебск» працуюць на міжнародным форуме з моманту заснавання. Здымалі яшчэ фестываль польскай песні. Галоўны рэжысёр ТРК «Віцебск» па сумяшчальніцтве і галоўны генератар творчых ідэй на студыі Сергей Орлов. Сёлета яго адзначыла і Міністэрства інфармацыі Беларусі. Приятно, что они отмечают ту работу, которую делает региональное телевидение. Спасибо. То же самое, очень приятно всегда получать награды от наших партнеров, наших друзей, дирекции фестиваля. Ёсць сярод журналістаў і тыя, хто не прапусціў ніводнага фестывалю. Міжнародны прэс-цэнтр для іх не толькі праца, але і месца сустрэчы старых сяброў. А ў памяці, як быццам гэта было учора, самыя першыя фестывалі. Я как телевизионный работник, гость телерадио еще, я очень многому училась у витебского телевидения в программе «Рандеву со звездой». И мы даже брали эти программы не только на Белоруссию, но и на страны СНГ давали, потому что потрясающая журналистика в Витебске, которая очень многому учит. На першай прэс-канферэнцыі міністр культуры Рэспублікі Беларусь Барыс Святлоў адзначыў, што Витебск становіцца сусветным цэнтрам фестывальнага руху, а форум «Славянскі базар» – популярны бренд нашай краіны. Кожны год мы імкнемся рабіць нешта новае і пры гэтым яшчэ і захаваць тыя формы, якія былі напрацаваны раней, каб фестываль заставаўся фестывалем. Таму у нас дзіцячы конкурс, конкурс дарослых, але ж маладых выканаўцаў, открыццё, закрыццё. На фестивале часто зарождаются новые традиции, которые потом вырастают в крупные проекты. Это проект «Фест уличного искусства», который привлек внимание огромного количества молодых уличных музыкантов, художников, перформеров, театральных коллективов. Причем я уверен, что многие из них уже на данный момент являются высокопрофессиональными коллективами. Падчас сёлетняга фестывалю пройдзе больш за 130 разнастайных праектаў. Толькі ў летнім амфітэатры каля 20 яскравых шоу. Настасья Броўка, Александр Петровецкі. Навіны Віцебск. Фестывальны Віцебск прымае ўдзельнікаў 19-га сусветнага кангрэсу рускай прэсы. Напярэдадні яго ўдзельнікі ў Мінску абмяркоўвалі праблемы развіцця сродкаў масавай інфармацыі і дзяліліся думкамі аб прыярытэтах сучаснай цывілізацыі. Віцебская вобласць прапанавала гасцям пазнаёміцца з развіццём Віцебска і Полацка. Старшыня віцебскага гарвыканкама Віктор Николайкін расказаў аб гісторыі горада і сучасных дасягненнях у эканоміцы і сацыяльнай сферы, адказаў на пытанні журналістаў. Медыяпрафесіяналы адзначылі, што тэма стварэння, якая з'яўляецца галоўнай у ідэалогіі Беларусі, павінна стаць вядучай для сучасных СМИ. Белоруссию мы очень любим, потому что уютная, красивая, такая доброжелательная страна. Ну и первое, главное впечатление от вчерашнего дня, первый день был у нас вчера рабочий, это, конечно, выступление вашего президента, который очень точно все расставил по местам, и отношение к СМИ, и вообще место СМИ в этом мире. И проблемные точки обозначил, те, которые нас прежде всего волнуют. Это, конечно, интернет, который вытесняет бумагу. Технологический прогресс последние годы не дает нам покоя. Вот, и надо за современными цифровыми технологиями постоянно двигаться вперед. Это подстегивает наш технический уровень, мы это делаем. Вот. Но, с другой стороны, есть и проблема этики журналистской деятельности. Это тоже важная проблема,
проблема взаимоотношений профессионалов и, мы можем так сказать, блогеров. Никто ничего против блогеров не имеет, но профессиональные журналисты все-таки отличаются прежде всего ответственностью. Журналисты 19-го сусветнага кангрэсу рускай прэсы стали удзельнікамі мерапрыемстваў міжнароднага фестывалю мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску і дапамаглі гораду паставіць новы фестывальны рэкорд. З іх прыездам колькасць прадстаўнікоў СМІ ўзрасла на 200 чалавек, а прадстаўніцтва краін павялічылася да 52. Цырымонія ўзняцця сцяга фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску дала сігнал для афіцыйнага адкрыцця форуму. Гэта традыцыя з'явілася летась. Вялікае палотнішча з нязменнай сімволікай форуму «Васільком» развяваецца над флагштокамі краін-удзельніц, сярод іх і дзяржаўны сцяг Грузіі. Прадстаўніца гэтай краіны Тамара Гварцэтэлі атрымала імянную зорку на алеі ўладальнікаў спецыяльнай узнагароды прэзідэнта Беларусі праз мастацтва да міру і ўзаемаразумення. Як гэта было, раскажа Віктор Праліч. У другі раз у праграме форуму «Славянскі базар» асобным пунктам пазначана цырымонія ўзняцця сцяга. Гэта афіцыйны старт як сігнал парахода, што форум адпраўляецца ў культурнае падарожжа. Узняць палотнішча даверылі міналагоднім трыумфатарам фестывалю мастацтваў, уладальніку гран-пры міжнароднага конкурсу маладых выканаўцаў эстраднай песні «Віцебск-2016» Алексею Гросу і пераможцы 14-го міжнароднага дзіцячага музычнага конкурсу расіянцы Насці Гладзілінай. Приезжая сюда, ты окунаешься в те же самые эмоции, которые ты испытал, и они были для меня очень большими, очень значимыми, поэтому для меня это важно, и каждый раз ты находишься в такой некой эйфории. Ну, это классная площадка, я всегда ее любил. Мое первое самое выступление состоялось именно на этой площадке. Пасля ўзняцця сцяга журналісты і мінакі накіраваліся да плошчы Зорак побач з галоўнай фестывальнай пляцоўкай. Тут чакалі ўладальніцу спецыяльнай узнагароды прэзідэнта Беларусі праз мастацтва да міру і ўзаемаразумення Тамару Гварцэтэлі. Зорка заслужанай артысткі Расіі і Грузіі цяпер назаўсёды прапісалася ў Віцебску. Я вам очень благодарна за признание, за любовь, за теплоту. Все эти годы мы хотели, чтобы был мир на нашей земле. И нашим оружием является только музыка. На этой сцене в Витебске звучало столько прекрасной музыки. И я рада и счастлива, что сегодня мне оказана такая честь, и я действительно становлюсь частью Славянского базара, частью Витебска. Спецыяльная ўзнагарода праз мастацтва да міру і ўзаемаразумення ўручаецца з 2009-го. У розныя гады яе лаўрэатамі станавіліся творцы з Беларусі, Расіі, Украіны, Азербайджана. Сёлета гэты спіс папоўніла прадстаўніца Грузіі. Славянскі базар яшчэ раз падкрэсліў, што сапраўднае мастацтва не мае межаў і заклікана аб'ядноўваць людзей розных краін і нацыянальнасцяў. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны Віцебск. Конкурс мажарэтак і барабаншчыц, прэзентацыя тэатраў моды і турнір разьбы па дрэве. І гэта далёка не ўсе праекты Віцебскага абласнога метадычнага цэнтра народнай творчасці. У рамках славянскага базару ў Віцебску 15 і 16 ліпеня пройдзе конкурс майстроў разьбы па дрэве. Народныя ўмельцы з Беларусі, Літвы, Латвіі і Расіі прадэманструюць свае амаль ювелірныя работы. А вось у турніры бытавых танцаў за званне лепшых будуць змагацца 72 пары ва ўзросце ад 16 да 60. Акрамя 14 традыцыйных намінацый, у гэтым годзе будзе яшчэ адна – адметны танец свайго рэгіёну. Сёлета адметныя і падарункі – дызайнерскія статуэткі ручной работы ад майстра з Бешанковічаў. И мы решили так разнообразить палитру Славянского базара, и поэтому следующее мероприятие у нас, отличное даже может от этого, называется оно «Модный дивертисмент». Мы посчитали центром, что у нас очень много театров мод. И у нас набралось около 17 коллективов, которые будут представлять свои модные одежды. Но там же различный авангард, то есть начиная от фольк и заканчивая авангардом. Это стоит посмотреть, потому что фантазии наших детей, нашей молодежи, она безгранична. Таксама до 17 ліпеня пройдуць прэзентацыі брэндаў усіх раёнаў Віцебскай вобласці. На розных пляцоўках фестывальнага горада працуюць больш за 20 падворкаў, на якіх прадстаўлена прадукцыя прадпрыемстваў рэгіёну.
Мария Магильная, прадстаўніца Беларусі на 15-м міжнародным дзіцячым конкурсе «Віцебск-2017» стала ўладальніцай гран-пры. Гала-канцэрт і ўрачыстая цырымонія ўзнагароджання прызёраў стала яркім акордам дзіцячага вакальнага спаборніцтва. Інна Кірыенкава аб юных талентах і іх прыхільніках. Для 21 юнага конкурсанта музычны конкурс ператварыўся ў захапляльнае падарожжа. На сцэне канцэртнай залы Віцебску ладарылі рок, поп, блюз, опера і джаз. Кожны канкурсант імкнуўся вызначыцца, быць непадобным на іншых. Таму і конкурс атрымаўся багатым на стылі, фарбы і эмоцыі. Вылучыць фаварытаў журы было вельмі складана. Прэтэндэнтаў на перамогу было некалькі, і барацьба паміж імі разгарнулася сур'ёзная. Ну просто молодцы все, хорошо очень подготовились. Где-то 5 или 6 детей, я говорю, таких, которых можно прямо сейчас уже отправлять на какой-то мировой большой конкурс, хотя уж куда выше. Славянский базар настолько раскрученный, интересный бренд, настолько красивый фестиваль. Уладальнікамі трэцяй прэміі прэстыжнага конкурсу сталі прадстаўніцы з Расіі і Македоніі Кацярына Крэтава і Марыя Спасоўска, а другую прэмію падзялілі паміж сабой Ержан Максим з Казахстана і балгарка Сесіл. Першую прэмію журы адзінадушна прысудзіла прадстаўніку з Арменіі Эрику Мкртчану. Внутри себя какая-то эйфория такая творится. И очень неожиданно, что именно Славянский базар считается очень сильным детским конкурсом. Ну и для взрослых, конечно, тоже. И вот когда тебе вручают первое место, это так неожиданно. Каму ж дастанецца галоўны прыз конкурсу? Нарэшце інтрыга вырашылася. Гран-при 15-го международного детского музыкального конкурса «Витебск-2017» награждается Мария Магильная, Беларусь! Беларуска Марыя Магільная была адной з фаварытаў конкурсу. Яе высокі ўзровень выканання, абаяльнасць і шчырасць пакарылі строгае журы. Гэта была дастойная перамога ва ўмовах жорсткай канкурэнцыі. Я сейчас чувствую гордость за нашу Беларусь. То, что наконец-таки в нашей Беларуси появилась гран-при на конкурсе «Славянский базар» в Витебске. А еще я чувствую радость, конечно же радость, то, что я победила. Ніводны канкурсант не застаўся без узнагарод. Ім былі ўручаны дыпломы і спецыяльныя прызы. Дарэчы, спецыяльны прыз ад заслужанай артысткі Расіі, старшыні журы конкурсу Варвары, дастаўся прадстаўніцы з Украіны Ганне Камяковай. І няхай сабе для юных артыстаў вялікае падарожжа па дзівоснай музычнай краіне скончылася. Затое колькі ўражанняў самых яркіх і незабыўных яны пакінулі гасцям і удзельнікам Славянскага базару. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, Навіны Віцебск. У паўфінале міжнароднага конкурса выканаўцаў эстраднай песні прадстаўнік Беларусі Ягор Шаранкоў выступіць пад нумарам 14. Гэта стала вядома сёння падчас жараб'ёўкі, якая прайшла каля летняга амфітэатра. Адкрые заўтрашні паўфінальны конкурсны дзень выканаўца з Узбекістана Рышат Камаль. 13-й нумар дастаўся спявачцы з Харватыі Нине Краліч. Усяго ўдзел у міжнародным конкурсе выканаўцаў эстраднай песні «Віцебск-2017» сёлета прымае 21 удзельнік. У складзе журы вакальнага спаборніцтва прафесіяналы самага высокага ўзроўню. Узначальвае яго заслужаная артыстка Балгарыі Йорданка Хрыстава. Я хочу пожелать участникам, чтобы они как можно меньше волновались, потому что волнение все-таки какой-то процент подготовки снимает. И я вам скажу, что самое главное, чтобы они чувствовали себя уверенно, потому что жюри прекрасно. Мы все с таким добрым отношением к ним. И пусть они не волнуются, и получат обоюдное удовольствие. Для меня было вытянуть не первый, а так без разницы. Но золотая середина, мне кажется, это очень хороший номер. Это будет счастливый номер для меня. Так что все круто. У паўфінале міжнароднага конкурсу выканаўцаў эстраднай песні удзельнікі спяваюць эстрадную песню кампазітара краіны і на мове той краіны, якую яны прадстаўляюць. Па выніках выступленняў у фінал выйдуць 15 канкурсантаў.
Арыгінальны сценавы роспіс полацкага спаса-преображенскага храма прадстаўлены ў Віцебскім мастацкім музеі. Усяго 11 фрагментаў манументальнага жывапісу, а таксама нагрудныя абразы, пломбы-пячаткі, крыжы, фрагменты плінфы і часткі тынкоўкі з фрэскавым роспісам з фондаў Нацыянальнага полацкага гісторыка-культурнага музея-запаведніка. Выстава дэманструе складанейшы тэхналагічны працэс па расслаенні і кансервацыі насценнага жывапісу, якім упершыню скарысталіся беларускія і расійскія рэстаўратары падчас правядзення аднаўленчых работ. Адслоеныя фрагменты жывапісу яны змаглі нанесці на новую аснову, што дало магчымасць экспанаваць іх як асобныя мабільныя помнікі гісторыі і мастацтва. Для того, чтобы открыть фрески XII века, нужно было или уничтожить, или снять позднюю живопись. И вместе с российскими реставраторами, наши белорусские реставраторы, решили ее все-таки спасти и разработали новые уникальные технологии. На сегодняшний день технологий таких, в принципе, такие технологии не используются, но технологии отслоения очень больших площадей. Так вот, практически снято все, что было написано в Спасском храме, вот этом совершенно уникальном, поверх фресок в 1837 и 1885 году. Мало того, были отслоены между собой даже вот эти два слоя масляной живописи. Выстава сценапісу Спаса-Преображенскай царквы створана дзякуючы гранту Фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы культуры і мастацтва. Да слова, літаральна на днях стала вядома, што працэс таніроўкі, да якога зараз прыступілі спецыялісты ў Полацку, будзе таксама весціся за сродкі гранта. На гэта наш выпуск завершаны. Далей для вас паведамленне сіноптыкаў, бісквітныя пірожныя Snow Max, рулеты Маміта, салодкія партнёры прагнозу надвор'я. Бисквитный рулет Мамита и пирожные Snow Max с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом. У бліжэйшыя суткі па вобласці чакаецца воблачнае надвор'е. Ноччу і раніцай на большай частцы тэрыторыі дажджы, навальніцы. Днём у асобных раёнах моцныя ліўні. Вецер паўночна-заходні 6-11 метраў у секунду. Тэмпература паветра ўначы плюс 11-16. Днём ад 14 до 19 градусаў цяпла. У Віцебску таксама воблачна, ноччу і раніцай моцны дождж. Днём кароткачасовыя дажджы. Вецер паўночна-заходні 6-11 метраў у секунду. Тэмпература паветра ўначы плюс 12-15, днем 14-16 градусаў вышэй за 0.